Боже, злітуйся над нами, благослов пошли нам ласку, хай убачать наші очі, в облік Твой у повним бляску. Уславляють хай народи Тебе славять Божа. Уславляють хай народи Тебе славять Божа. Хай спознає світ нарешті Пана і Його дороги, примуть хай Твоє збавлення, люди усі і всі народи. Уславляють хай народи Тебе славять Божа. Уславляють хай народи Тебе славять Божа. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Узрадуємося усе у Пану у день урочистості усіх святих. Їх святу радуються аньоли і разом з ими прославляють Сина Божого. Гэтымі словами антифони на уваход, дорогі брати і сестри, розпочинаємо святу імшу, переживаючи урочистость усіх святих. У радосну урочистость ми збираємося на Евхаристії, каб узгадати усіх тих, хто, здійснивши зямную пілігримку, радуецца хвале збаўленых у нябёсах. Праз гэтую эўхарыстычную ахвяру, праз удзел у целе і крыві Пана, мы жадаем цалкам з'яднацца з імі і разам усхваляць добрага Бога за цуды, якія Ён учыніў у іх жыцці, і за тое, што паклікаў усіх нас да ўдзелу у сваёй боскай святасці. Падчас гэтай святой імшы малюся за наших близких померлых, за яких мы молимся падчас октавы усіх святых, просячи добрага Бога об милосердности, об радости вечного, об радости життя вечного у владарстве небесным. А каб годно удзельнічаць у найсвятейшай ахвяры, перапросім Бога за наши недосканалости и грахи. Спавядаюся Богу усемагутнаму и вам, браты и сестры, что зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам и занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне, да Пана Бога нашего. Няхай змилуецца над нами Бог усемагутны, отпусціўшы нам грахи, давядзе нас до жыцця вечнага. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой воли Твоей. Пане Боже, владарю небесный,
Тебе грехи свету, змилуйся над нами, які береш на себе грехи свету. Прими моление наше, яки сядешь праворучайца, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышейший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся, всемогутный вечный Боже, мы с радостью прославляем заслуги святых Твоих у сённяшней урочистости. Просим Тебе, как молитвы такой великой колькости заступников принесли нам Твое пробачение и ласку, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и владарится у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги Апокаліпсиса. Я, Ян, бачив другого аньола, який сиходив з усходу сонця і мав печатку Бога живого. І ускликнув він гучним голосом до 4 аньолів, яким було дадено учинити зло землі і мору, кажучи: «Не чините зло ні землі, ні мору, ні древам, покуль ми не поставим печатки слугам Бога нашого на чолах їхніх». Я почув лічбу позначених печаткою. 144 тисячі позначених печаткою з усіх племен синов Ізраїля. Після гэтага я убачив великий натовп, якого ніхто не мог полічити з усіх народів, племёнаў, родів і моваў, якія стояли перед троном і огнем, апранутые у белое оденье і з пальмовыми галінками у руках своїх. І яны кричали гучним голосом, кажучи: «Збавлення ад Бога нашого, який сидить на троні, і ад ягняті». І усі аньоли стояли вокол трона і старейших, і 4 живёлов. І упали яны на твари свої перед троном, і поклонилися Богу, кажучи: «Амен. Благословление и слава, и мудрость, и подяка, и пошана, и сила, и моц Богу нашему на веки веков. Амен». И один со старейших звернувся до меня, кажучи: «Хто гэта, апранутые у белые шаты, и откуль яны походять?» И я сказал ему: «Мой пане, ты ведаешь». И он отказал мне: «Гэта тыя, хто прыйшоў з вялікага уціску і абмыў адзенне сваё, і выбеліў яго ў крыві ягняці». Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Гэта народ верный, які шукае Пана. Гэта народ верный, які шукае Пана. Пану належить земля і усё, што на ёй, сусвет і усё, што жыве у ім. Бо ён заснаваў яго на морах, і на рэках умацаваў яго. Гэта народ верны, які шукае Пана. Хто узыдзе на гару Пана, і хто стане на святым месцы ягоным, той, у кого руки безвинные и чистое сердце, хто не схиляє души до марности. Гэта народ верный,
шукає Пана. Яна тримає благословління, Яна тримає благословління, Яна тримає благословління, Яна тримає благословління. Бог Якуба, гета народ вірний, який шукає Пана. Читання першого послання святого апостола Яна. Умилованные, бачите, якую любов дав нам Отец, каб мы могли называться детьми Божьими, и мы ими з'являемся. Тому свет не ведае нас, что не ведае Яго. Умилованные, цяпер мы дети Божие, але яшчэ не адкрылася, чым будзем. Ведаем, што калі адкрыецца, мы будзем падобныя да Яго, таму што убачым Яго такім, якім Ён ёсць. І кожны, хто мае такую надзею на Яго, робіць сябе безаганным, як Ён ёсць безаганны. Гэта Слова Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Прийдіть до мене усі спрацьовані і обтяжані, і я супокою вас, каже Пан. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. и с Духом Твоим. Читання святого Євангелія поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час, убачивши натовп, Єсус піднявся на гору, а коли сів, подійшли до його вучні ягоныя, і, відкривши вусны свої, ён вучив їх, кажучи: «Щасливые убогие духом, бо их есть владарство небесное. Щасливые засмученные, бо яны сутешеныя будуть. Щасливые лагодные, бо яны землю атрымаюць у спадчыну. Щасливые голодные, прагнучыя справедливости, бо яны насыченыя будуть. Щасливые милосердные, бо яны милосердность спознают. Щасливые чистые сердцем, бо яны Бога убачаць. Щасливые миротворцы, бо яны сынами Божьими названыя будуть. Щасливые, кого переследуют за справедливость, бо их есть владарство небесное. Щасливые вы, коли будут вас зневажать и переследовать, и усяляк злословить несправедливо за меня. Радуйтесь и веселитесь, бо великая узнагорода ваша у небесах». Это слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Дорогие браты и сестры, у Христе сегодня католицкий костел промовляет до нас особливым урочистым голосом. Это голос радости и надеи. Урочистость усіх святых. Это не день поминания померлых, это великий святочный день для усяго народу Божага. День, коли мы славим Бога за то, что Ён Бог живых, а не мертвых. За то, что Ён перамог смерть и дае нам жыццё вечное. Паважаны, у першым чытанні мы пачулі, як вялізны натоўп, якога ніхто не мог палічыць, хто яны, што гэта за натоўп, што гэта за людзі. Гэта тыя, хто прайшоў праз вялікі горад. Яны прыйшлі да трону Божага, апранутыя ў белае адзенне і з пальмовымі галінкамі ў руках сваіх.
Паважаныя, гэта вобраз кожнага з нас, калі мы верым і ідзем да Бога. Іх белае адзенне – гэта знак ачышчэння, знак міласэрнага Божага дара, які змыў іх грахі крывёй ягняці. Гэтыя людзі не нейкія містычныя героі, гэта нашы браты і сёстры, гэта тыя, хто жыў з намі побач, нашы продкі, дзядулі, бабулі, бацькі, суседзі, сябры. Яны таксама мелі свае слабасці, змагаліся са спакусамі, перажывалі няўдачы, але давяралі Богу на кожным кроку. Нават калі крок быў цяжкім, яны рэальныя сведкі таго, што святасць – гэта не прывілеі для нешматлікіх, але пакліканне для кожнага хрысціяніна. У Евангеліі мы чулі запаветы шчасця. Звярніце ўвагу, што Езус не кажа, што шчаслівыя тыя, хто мае поспех, мае багацце, мае ўладу. Ён кажа, што шчаслівыя тыя, хто сціплы сэрцам, хто плача, хто прагне справядлівасці. Гэта поўная рэвалюцыя ў нашым разуменні шчасця. Шчасце, якое дае Бог, не залежыць ад знешніх абставінаў. Яно ўзнікае ўнутры чалавека, які давярае Богу нават сярод цяжкасцяў жыццёвых. Паважаныя святыя, гэта людзі, якія здабылі гэта сапраўднае шчасце. Яны зведалі яго не на вяршыні свайго поспеху, а часта на дне пакуты, цярпенняў, бо менавіта там яны знайшлі і адчулі найбольшую прысутнасць і блізкасць самога Бога. Шлях святасці менавіта праз штодзённыя маленькія жэсты даступны кожнаму з нас. Папа Францішак у сваёй адгартацыі «Gaudete et exultate» прыводзіць вельмі просты прыклад жанчыны, якая на працягу аднаго дня выконвае свае звычайныя сямейныя абавязкі. Знаходзіць час, каб выслухаць з любоўю свайго сына, адмаўляецца пляткарыць з суседкай, давярае Марыі у ружанцовай малітве свае перажыванні. Паважана, часта мы чакаем нейкіх асаблівых нагодаў, каб праявіць нашы цноты. І сапраўды здараюцца моманты, у якіх правяраецца наша вернасць Евангелію. Святыя, якіх мы ўспамінаем сёння, ўжо цешацца сузіраннем Божага аблічча, бо яны выбралі наследаваць свайго настаўніка і збаўцу у тых непаўторных абставінах сваёй эпохі і асабістых здольнасцяў. Дык вось, сённяшняя ўрачыстасць – гэта наш святочны дзень, гэта наша свята, бо мы святкуем перамогу Христову ў жыцці мільёнаў людзей. Мы святкуем надзею, якая ёсць у кожнага з нас. Мы яшчэ ў дарозе, праўда. Мы змагаемся, мы падаем, устаем, але мы ідзём дадому, ідзём да таго самага гораду, дзе няма ўжо болю, дзе няма слёзаў, няма смерці, а ёсць вечная радасць і жыццё. Няхай прыклад усіх святых, вядомых і невядомых, натхняе нас. Калі ім удалося, то, напэўна, удасца і нам. Божая ласка не скончылася, яна дзейнічае сёння таксама у нас і для нас. Мы дзеці Божыя і імі будзем. Мы бачылі, што нас чакае. Мы бачылі, што жыццё з Богам вядзе да сапраўднага шчасця. Няхай Эўхарыстыя, у якой мы злучаемся з усімі святымі ў праслаўленні нашага Бога, умацуе нас у нашым падарожжы да вечнай радасці. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Усямагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Ісуса, Сына Божага народнага, Зайца народжанага перад усімі всеми веками, Бога от Бога, святло от святла, Бога сапраўднага от Бога сапраўднага,
народженого, нествореного, одиносутного Айцу, праз якого ўсё сталося. Ён дзеля нас, людей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і уцелавіўся ад Духа Святога, з Девы Марыі, і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас, пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі і апостольскі касцёл, Вызнаю у адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Пра заступніцтва ўсіх святых скіруем да Бога нашыя пакорныя просьбы. Молімся за паўсюдны касцёл, каб, падтрыманы заступніцтвам святых, ён вёў Божы люд да неба. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся, каб усе людзі імкнуліся наследаваць цноты святых. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія заблукалі на шляху веры, каб Бог аказаў ім сваю ласкавасць. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за нашых блізкіх памерлых, за памерлых, такіх молімся на працягу ўсёй актавы ўсіх святых, каб яны удзельнічалі у хвале усіх святых у небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы праслаўлялі Бога разам з усімі святымі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай нашыя просьбы і ўчыні нас святымі, як і Ты, святы, праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Ty najwyższej sławy godzien, Panie, nie moje mierzą moc Twoja i mudrość, i прославлять Ciebie ja pragnu, Boża, choć sam niosу sobie i grzechy słabość. Ty napełniasz radością i szczęściem tych, kto Ciebie уславляє несмяротным. Ty nas stworzył, kab do siebie приблизить, bo ўсё добро земли перавышаешь. Молитеся, браты і сёстры, каб мою і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Твоих на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам. І ўсяму касцёлу святому. Пане наш Божа, няхай прыемнымі будуць Табе дары, прынесеныя на ушанаванне ўсіх святых, якія, як мы верым, ужо дасягнулі нябеснай славы. Учыні, каб іх дапамога падтрымала нас на шляху да збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Amen. Пан з вами. І з Духом Своїм Угору серце. узносим їх до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Годно это і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку
Panie święty Ojcze, усемогутный, wieczny Boże, Ty дозволяешь нам сегодня ушановать Твой святый город, небесный Иерусалим, нашу вечную Айчину. День неспинно спевают Тебе гимн прославления, наши святые браты и сестры, якие умацовывают нас своим заступництвом и прикладом. Да Яго, радуючися хвалебным членов Костела, спяшаемся и мы земные пилигримы, яких вяде святлого веры. Тому разом с усіми святыми и ангелами мы прославляем Тебе, у один голос ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас і целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Вспоминаючи смерть и с мертвых повстання Твоего Сына, ахвяром Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинив нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеяний по всім світі. Удосконали його у любові разом з папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твою ласку дійшов з гэтага світу. І дозволь ім убачить світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным. У єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом, ее обрадником, со святыми апостолами и усіми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ими и мы хвалили и прославляли Тебе про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче, всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, праз усе веки вечные. Амен.
Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні наші, дапамажы нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны ад граху и захаваны ад усялякага неспакою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные». Амен. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи свету, благословленное, покликане на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Бог человеком стал для нас, переменить хотел свет. Пане, приди, будь помеж нас у кожный час. Пане, приди, будь помеж нас у кожний час. Пане, вучив Ти кольки раз, що ми, брати і сестри. Пане, приди, будь помеж нас у кожний час. Пане, приди, будь помеж нас у кожний час. Ти на крижі терпів од ран, каб откупить провины. Пане, приди, будь помеж нас у кожний час. Пане, приди, будь помеж
поміж нас у кожний час. Ты воскрес на третий день, каб отчинить нам небо. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Духа Святого нам спаслав, каб освятив нам серце. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Ти заснував святий костьол, каб стали ми одним. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Пане, приди, будь поміж нас у кожний час. Єзу, мой Єзу, сьогодні я молюся Тобі. Ти даєш мені Духа Святого, славлю Тебе. Ти даєш мені Духа Святого, славлю Тебе. Єзу, мой Єзу, сьогодні я молюся Тобі. Ти даєш мені Духа Святого, славлю Тебе. Ти даєш мені Духа Святого, славлю Тебе. Молимся. Бесконце Боже, у Твоих святых мы прославляем Тебе, бо Ты крыница усялякой святости. Ученикам мы с допомогою Твоей ласки досягнули досконалой любови, и от евхаристичного спожитку пилигримов перешли до вечной гостины у нашей небесной Айчине, праз Христа Пана нашего. Амен. Дякую великий всем за супольную молитву. Примите с верой Божие благословение. Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите у супокои Христа. Дякуєм Пану Богу. О, прославляйте Его все народы, с пашаной песни Ему спевайте, бо Его милость завсюди з нами, а Его милость навеки. О, аллилуйя, аллилуйя, о,
Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie. Świeci cznie wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy